Вітаю, сябры! Перад вами Elden Ring. Гэту гульню чакала шмат людзей, нават калі вы нічога пра яе не чулі. Дзесяткі мільёнаў праданых копій, першае месца ва ўсялякіх там топах, і гэта за невялікі час з яе выхаду ў лютым. Асноўная ідэя, на чым там усё трымаецца, гэта пакуты геймера, складаныя босы, бясконцыя смерці і паламаныя геймпады. Усё, што так полюбілі гульцы ў серыях Dark Souls і Bloodborne. І людзі прыйшлі ў вялікі адкрыты свет Elden Ring, каб размяніць сотні гадзін вольнага часу на новыя пакуты і новую незразумелую з першага разу гісторыю. Сюжэт гульні тут не самае галоўнае, трэба прызнаць. На першым месцы стаяць бясконцыя цяжкія бойкі з мобамі ды босамі, але гісторыю пісаў бацька соус-жанра Міядзакі ў дуэце з тым самым Джорджам Мартинам, уладаром гульні тронаў. Ён, пэўна, самы падыходзячы аўтар для праекту, дзе ўсе ўвесь час паміраюць. Гісторыя, лор і сюжэт падаюцца гульцу так, як і ў мінулых частках Dark Souls. Амаль ніяк. Гэта значыць, калі ты хочаш даведацца, да якога лясуна тут увогуле адбываецца, то трэба чытаць апісанне рэчаў і вельмі уважліва слухаць скупыя размовы з NPC, каб хоць крыху уехаць у сэнс. Будзе цяжка, але цікава, бо ўнутры жорсткая Санта-Барбара і шмат персанажаў. Налейце сабе гарбаткі, а я паспрабую сцісла, зразумела і з самымі нахабнымі спойлерамі распавесці, пра што сюжэт Elden Ring. Brandish the Elden Ring. For all of us. Уся справа адбываецца ў нейкім паміж нештатамі, карацей выдуманым свеце. Па-за гэтым светам існуе, будзьма клікаць басством, вялікая воля. За дэхалеры гадоў да пачатку гульні яна, то бок воля, знаходзіць наша міжзем'е, дзе, як ёй падаецца, усе жывуць абыяк, і таму трэба хуценька ўсіх навучыць. Садзіць багіню Марыку тут усім кіраваць і дае той самы Elden Ring. Гэта не пярсцёнак, як можа падацца з назвы, а набор рун. Уявіце сабе нешта кшталту алімпійскага сімвала, дзе кожнае кольца уасабляе сабою жыццё, смерць і так далей. І разам гэтыя руны называюцца кольцам Элдена. Марыкі той выдаюць арэнднае сацыяльнае жытло і не дзе-небудзь, а ў цэнтры сталіцы ў залатым дрэве Эрд. Вада там гарачая, каналізацыя, прыбіральня не на вуліцы. Бяры ды жыві, як кажуць, ды распаўсюджвай слова вялікай волі і пашырай межы краіны. Нашла сабе там мужика, Готфры, той хоць увесь час па войнах шостае, але ж не п'е, дровы можа пасекчы, калі трэба, нажы ў хаце заточаны. Дык вось жылі на сабе, ды дзетак нажывалі. Дарэчы, багіня Марыка была самая галоўная, а вось Готфры з'яўляўся ўладаром Элдена, то бок зямным мужам, быццам былы кароль Філіп пры Елізавеце, каралеве Брытаніі, напрыклад. Нажывалі яны дзетак не толькі адзін з адным. Да пачатку гульні розных нашчадкаў па свеце раскідана ўжо было дастаткова, і не толькі ў Марыкі ад Готфры, аб чым крыху пазней. І вось прыйшоў час, што невядомая злачынная групоўка спёрла частку руны смерці з таго самага Elden Ringa, і гэтай жа самай часткай забіла сына Марыкі і Готфры Годвіна. Дзякуй вам, вялікія распрацоўшчыкі гульні, што імёны такія розныя, канешне, а то, што тут усяго пара дзесяткаў персанажаў, мы ўсіх запомнім лёгка. Дык вось, маці такой журбы не вытрымала, ды так псіханула, што разбіла кляты Elden Ring на часткі, маўляў, да не трапся жа ты нікому. Як толькі яно разбілася, дык Марыка адразу некуды знікла, а дзеткі яе з розных кутоў павылазілі, часткі кольца пазбіралі, і як гэта часцяком адбываецца, давай адзін аднаму лычы малаціць, высвятляючы, хто з іх самы галоўны. А калі няма нікога сур'ёзнага, хто б мог кіраваць светам на погляд той самай вялікай волі, то яна звяртаецца да даўно загіблых і выгнаных з гэтага самага міжзем'я герояў, згаслых. Кажа, згаслыя прыйдуць, парадак навядуць. Сярод гэтых малайцоў, што паспрабуюць узяць уладу ў свае рукі, будзем і мы. З таго гульня і пачынаецца. Наш герой абуджаецца пасярод гэтага света з жаданнем выканаць пастаўленую партыяй задачу. Мэта простая: сабраць усе раскіданыя рэчы, перакаваць кольца ды зрабіцца ўладаром трону Элдена. Ізі катачка. Па дарозе да першага паўбога да нас чапляецца дзяўчо Меліна, ды кажа, маўляў, ты мяне да дрэва Эрд давядзі, дзядзька, а я табе гэты час, што ісці будзем, паслужу. Кашу зварыць, там гузік прышыць, ну ідзі, чаго там. Першым на нашым шляху паўстае замак штормавай заслоны, дзе сядзіць Годрык Старукі, адзін з уладароў рун. Але да яго яшчэ нас сустрэне нейкі рагаты хрэн, Маргіт. Тут трэба разумець, што ў гульне вас жадаюць
забіць шмат хто за невялікім выключэннем. І калі сустракаеце велізарнага, рагатага і незадаволенага деда, то чакайце бойкі. Стары пасля паразы пагражае нам кулаком, маўляў, мы яшчэ ўбачымся. Годрык, гаспадар замка, адзін з сыноў тых самых Маракі і Годфры, брат забітага Годвіна. Дзякуй яшчэ раз распрацоўшчыкам за лаяльнасць да гульцоў і непадобныя імёны. Яшчэ да забойства свайго сына Годвіна, дарэчы, Марыка разышлася з Годфры, а той пайшоў ды з гора загінуў на новай вайне. Нейкая вялікая смяротнасць тут у мужикоў, аднак. Дык вось, Годрык Старокі тут паміж усімі самы лох, супраць сваіх супернікаў па троне не выступае, а займаецца толькі нейкім чараўніцтвам, нарошчвае на сабе часткі з забітых ім ворагаў ды дулі круціць усім за сцен замка. Зразумела, што ў яго аж срака гарыць і нас куды-небудзь сабе нарасціць, а нам з яго патрэбна першая руна, якую і забіраем. Ведаеце, хто тут яшчэ ёсць? 2 пальцы. Літаральна. Ёсць яшчэ 3 пальцы, як можна здагадацца, яны супраць 2 пальцаў. Дык 2 гэных займаюцца перадачай слоў вялікай волі. Святары, скажам так. Цікавыя персонажы, канешне. Але ж не будзем адхіляцца ад гісторый, каб прабрацца ў горад да дрэва Эрд, трэба знайсці яшчэ адну руну. І тут сачыце за думкай. У часы Марыкі побач былі розныя краіны, і ў адной з іх была Ренала, каралева Поўні. Марыка выправіла да яе Радагона вось такога рудога прыгажуна, каб той навёў масты зносін, а той навёў Рэнале 3 дзяцей. А калі Марыка з Годфрыкам разышліся, дык вярнуўся ў сталіцу, кінуў Рэналу і ажаніўся на Марыке. Рабыні Ізаўра ці Санта-Барбара, Элден Рынг вас яшчэ здолее здзівіць. Дык вось, ад Радагона Рэнала нарадзіла 3 дзетак, а калі мужанёк збег, дык з глузду з'ехала. Яе з руны зачынілі ў бібліятэцы мясцовага Хогвартса, дзе яна і сядзіць да гэтага часу, і некага там магічна нараджае, перараджае, зараджае, карацей бавіць час як умее. Такая гісторыя ў яе жаласлівая, але ж руна нам усё ж такі патрэбна. Пасярэдзіне бойкі з'яўляецца дачка Рэналы. Рэні не натуральна з'яўляецца, а як дух. Маўляў, якога лясуна тут адбываецца, і дапамагае маці. Дапамогай гэта цяжка назваць, але нам прыйдзецца біцца ўжо з такой Рэналай, як калі яна была маладая ды гарачая. Па выніках мы адначасова і не забіраем руну, пакідаем гэтай беднай жанчыне, але ж фактычна валодаем ею. Так і разышліся мы. А вось Рэні, дачку Рэналы, трэба запомніць. Дык вось, атрымаўшы другую руну, пальцы кажуць, што ўжо можна ісці ў сталіцу да дрэва Эрд. Выяўляецца, Марыка жыва і знаходзіцца ў ім, закавана ў кайданы за свой учынак, але ж да гэтага часу ўсё яшчэ з'яўляецца багіняй і начальнікам. Сталіца вялікая, прыгожая і напоўнена рознымі ворагамі, а ў троннай зале мы сустракаем Маргота. Гэта той жа дзед Маргіт з пачатку гульні. Ён з'яўляецца 3-м сынам Марыкі і Годфры. Як сын багіні кіруе сталіцай, а пад паганялам Маргіт у пачатковай лакацыі лупцуе ўсіх наваяўленых згаслых, каб яны не здолелі дайсці да сталіцы. Яшчэ ён распавядае, што ёсць 4-ты сынок, яго брат-блізнюк Мох, але і ён і ўсе астатнія здраднікі замест таго, каб аб'яднацца і аднавіць кольца Элдена, грызуцца адзін з адным. І мы, згаслыя, такія ж пацукі, хочам захапіць уладу. Калі дзед паміраў, дык ледзь не пляскаў у далоні фігуральна, што мы ўсё роўна не зойдзем у дрэва, бо яно там усё зарасло. Памятаеце дзяўчыну, што з намі да дрэва прасілася? Дык яна кажа: згарэў сарай, гары і хата, давай спалім тут усё агнём з кузніц волатаў на поўначы, а я даўно хацела зрабіць што важнае ў жыцці. Сябе тут і падпалю тым агеньчыкам. Пакуль пакінем яе з жаданнем сам-насам і заедзем на новую горку атракцыёна імя Джорджа Мартана. Трымайце катоў, сабак і ўсіх, хто побач з вамі. Зараз будзе мацнейшы сюжэт атрус. Па-першае, Радагон, той руды хлопец, і ёсць багіня Марыка, але яе мужчынская частка. Вось гэта заварот. То бок гэта падваенне асобы, і нават у пачатку гульні на відэа бачна, зразумела ўжо даведаўшыся, што Марыка разбівае кольца Элдена, а Радагон спрабуе сабраць яго. Па-другое, што калі Радагон вярнуўся да Марыкі, то забацаў ёй 2 дзяцей. Ну вось майстар Джордж Мартын і разгарнуўся на ўсю шыр. Брат кахае сястру ў гульне тронаў, а кахаць самого сябе і нарадзіць ад сябе дзяцей. Вось гэта я разумею, людзі там не проста так хлеб ядуць.
Тыя два дзіцяці, Маленія ды Мікелла, нарадзіліся хворымі, ну хто б сумняваўся. Маленія, тая самая дзяўчына з усіх рэкламных трэйлераў гульні, атрымала нейкую гангрэну, што аж рукі ўвесь час адвальваюцца, іх літаральна трэба трымаць, а хлопец дык увогуле застаўся як малы, не расце. Зараз жа вернемся да дзяцей Радагона і Рэналы. Адна з іх, тая Рэні, што дапамагала матцы біцца з намі ў бібліятэцы, ўжо доўгі час круціць план, каб зрынуць уладу вечнай волі і сям'і дрэва Эрд у помсту за кідок мамкі. Гэта яна скрала частку руны смерці, якой забілі першага сына Марыкі Годвіна. Рэні кажа, што калі я такі спрытны ўжо сабраў некалькі кавалкаў кольца Элдана, то давай мы з табой ажэнімся, і я, забіўшы два пальцы, слугу вялікай волі, стану новай багіняй, а ты маім уладаром Элдана. Норм план, сяброўка, накрывай стол, а я за заручальным пярсцёнкам збегаю. Спачатку трэба знайсці спецыяльны кінжал, каб забіць тыя пальцы, для чаго мы пацелі, пыхкалі, але звалілі вялікага схамарачо з брата Рэні Радана. Рэні пальцы тым ножом забіла сама, апранула намі падараваны пярсцёнак, сказала, што на грошы з вяселля купім лядоўню і тэлевізор, а ты, мужанюк, збегай, пакуль збяры астатнія кавалкі Элден Рынг. Калі ўжо пачалі вычышчаць сям'ю Рэналы, то наступна надавалі пазяпе яшчэ аднаму нашчадку, брату Рэні Радана, Рыкарду. Ён увогуле ператварыўся ў вялікага змея. Пасля яго застаецца знайсці тры кавалкі, два у дзвюх дзяцей самалюбства Марыкі Радагона, Маленіі і Мікелы, і адзін у Мога, брата-блюзняка, забітага намі Маргота. Мікела ўсё жыццё прысвяціў пошукам чараўніцтва, каб пазбавіць сястру ад хваробы, але магутнасці вялікай волі для гэтага не хапала, і ён вырашыў стварыць сваю рэлігію з блэкджэкам і вялікім дрэвам, а Маленія пайшла за братам і бараніла дрэва, з якім ён зросся. І вось пасля адной моцнай сутычкі ў мінулым з Раданам, калі яны там усе адзін з адным біліся, Міленія нешта прытамілася і каля таго дрэва прыснула. Пакуль яна адыходзіла, тут з'явіўся Мог, скраў яе брата і аднёс да сябе. Відавочна, што Мог хацеў быць каралём для Мікелы, які быў, як бы это мовіць, хлопцам. Карацей, цераз яго стаць уладаром Элдана. Здаецца, падобна на папулярную зараз павестку ў кіно і гульнях. Галоўнае, каб пры гэтым Мікела не выглядаў на падлетка, а то зусім нейкі крыміналы 18+. У рагатага распусніка забіраем кавалак і нарэшце вяртаемся да таго, пра што і забыліся. Трэба ж спаліць вялікае дрэва Эрд. Для гэтага збегалі да волата ў кузю, з камуніздзілі вагенчык, і наша дзяўчынка спачатку гульні устройвае акт самаспалення разам з дрэвам. Па дарозе да Марыкі нам сустракаюцца астатнія згаслыя, што як і мы прыйшлі ў гэты свет стаць уладарамі. Але, панове, нешта я не бачыў, каб вы каго з босаў білі, а тут напрыканцы намаляваліся ўсе адразу. Перабіўшы гэту шалупонь, уваходзім да Марыкі, а яна тым часам аддае цэла пад кіраванне Радагону, які кідаецца на нас крыкам «Вялікай волі паказалі дулю! Не прабачым крыўды! Памрэм усе да апошняга!» А ўжо пасля яго смерці з'явіцца яно, звер Элдана, увасабленне гэтай самай вялікай волі. Нейкае візуальнае непаразуменне, калі шчыра. Жук-даўганосік, не больш, быццам фінальная бойка скосвае усе намаганні аўтараў па стварэнні атмасферы. Тое, што я вышэй гаварыў пра Рэні, што мы там з ёй ажаніліся, гэта сайт-квест і дае нам канцоўку, дзе мы ўтвараем новы парадак свету разам з ёй. Калі той квест не рабіць, то можна проста дапамагчы Марыкі зараз аднавіцца, станем яе каралём і ўсё, канец гульні. На гэтым вялікае падарожжа галоўнага героя скончваецца. Я не распавёў і часткі таго, што ёсць у гульні, шмат квестаў, лакацый, канцовак, босаў, персанажаў і ўвогуле свет Элден Рынг велізарны, і вам можа спатрэбіцца не тое, што дзесяткі, сотні гадзін, каб даведацца пра ўсе сакрэты гэтай гульні. Нехта сварыцца на паўтаральнасць босаў і розныя крывізны, але я думаю, што такія гульні трэба выпрабоўваць асабіста. Велізарны дзякуй за актыўнасць да мінулага відэа, таксама і тут чакаю вашых падабаек, каментаў і падпісак. Пішыце, як вам Элден Рынг, калі вы ўжо гулялі, хто з босаў быў для вас самым складаным, а таксама якую гульню вы хочаце ўбачыць у наступным выпуску. Дзякуй і да новых сустрэч!